Мінулае відэа я аналізаваў, што не так з расійскім навукпокам у асобе Александра Панчына. Навошта? Бо, па-першае, пра тое запытаўся сам Александр і частка ягонай аўдыторыі. Почему ты на меня обиделся? Я, правда, не понимаю, почему. І па-другое, таму што на ягоным прыкладзе можна прасачыць росквіт і заняпад папулярызацыі навукі на Расіі. І мне вельмі б не хацелася, каб па тых жа слядах пайшла і беларуская асвета ды папулярызацыя, росквіт якой мы безумоўна яшчэ пабачым. Ведаць памылкі варта, каб іх больш не паўтараць. Так, дык якія хваробы расійскага навукпока мы пабачылі? Нізкую якасць і дзіўныя школьныя памылкі нават у базавым матэрыяле. Женское тело – это тело по умолчанию. Наши предки, нас, всех животных, растений, грибов и насекомых, бифидобактерии, которые помогают нам делать кефир. Що ти верзеш? Базу биологии. Тотальную адсутнасць сістэмнасці ды красвордныя веды замест сапраўднага разумення. Гены вообще много на что влияют. Объяснять не буду, и так знаете. Усеагульную камерцыялізацыю, продаж сумнеўных з навуковага і этычнага гледзяшча паслуг, ад генетычных хиромантаў, нанапасты да курсаў рацыяналістаў. Люди тебя слушают, потому что ты как бы кандидат биологических наук, у тебя есть компетенции, специальность и так далее. Но у тебя возникает страшный конфликт интересов. Ты продаешь людям тест от Генотек. Получается, ты заинтересован людям преувеличить пользу, завысить ее, чтобы люди их купили. Или рассказать людям про то, что у них есть какие-то проблемы со здоровьем, которых, может быть, у них даже и нет, или на которые не нужно обращать внимание, чтобы продать больше тестов. У них очевидный конфликт интересов. И вот это вот лицемерие меня бесит. І ўсё гэта дзякуючы поўнай адсутнасці інстытуту рэпутацыі і прынятаму ў папулярызатарскай тусоўцы правілу па аддаленні сваіх. Ко мне впервые обратилась А2 молоко. Секрет молока А2 в том, что в нем нет белка А1. Казеина А1. Опасность А1 в том, что при его переваривании выделяется молекула, способная увеличить риски заболеваний, Различных нарушений нервной деятельности, психопатологии, аутизмом. Соответственно, мы говорим о пользе А2. Странная увлеченность молоком. Рассказывать про нейробиологию, нейрофизиологию, то простительно. Ну і нарэшце двайныя стандарты, літаральнае двудумства і сыход у бок інфабізу. Первый урок курса «Думай как ученый». Люди воспринимают какую-то информацию как истину только потому, что о ней заявлял какой-то авторитетный человек. Например, ученый. A few moments later. Мне, как ученому, уже давно стало ясно, что я должен узнать максимум о своей генетике. Заказывайте генетический паспорт от Генотек. Мы постоянно сталкиваемся с людьми, которые не следуют тому, что проповедуют. Вядома, гэта дно. Але нават папулярызатарскае дно не дазволіла мне своечасова фінальна расчаравацца ў асобе Александра Панчына. Бо, ведаеце, складана прызнаваць, што людзі, з якімі ты знаёмы асабіста і нават у мінулым рабіў штосьці разам, людзі, якія глядзяць на цябе такімі вачыма, могуць аказацца самымі звычайнымі непрыемнымі асобамі. Але, зрэшты, і для мяне прыйшоў момант фінальнага расчаравання. Уласна, цяпер я хачу падзяліцца гэтым момантам, гэтай гісторыяй таго, як з самага дна пагрукалі. Дадам кантэкст. Далёкі ўжо 2019 год. На прасторах Тэлеграма з'яўляецца суполка, асноўная мэта якой абгрунтаваная, хоць і не заўсёды тактоўная крытыка расійскіх папулярызатараў навукі. Тэма на той момант асабліва вострая. Цяпер гэтая тэлеграм-супольнасць мае назву «Самотны аацыт эвалюцыі», што адсылае нас да гісторыі, у якой расійскі асветніцкі фонд «Эвалюцыя» пачаў краўдфандынгавы продаж лотаў ад папулярызатараў навукі. Сярод розных кніжак з аўтографамі людзей, якія не маюць дачынення да гэтых кніжак, ды так званых жывых лотаў на вячэру ў кавярні з папулярызатарам, можна было набыць і сапраўды жывы лот, замарожаны аацыт папулярызатаркі Асі Казанцавай.
Ведаеце, калі я прамаўляю гэта ў 2026 гучыць асабліва цікава. Добра, што я ў той перыяд не пагадзіўся на угаворы стаць донарам спермы. А то чорт яго ведае, чый аацыт для гэтага б абралі. Карацей, суполка з'явілася ў момант, бадай што, найвышэйшага росквіту шоу-біз-кампанента і адначасовага заняпаду якасці расійскай папулярызацыі навукі. Чалавекам, які стварыў гэты тэлеграм-канал, стаў Сергей Белкоў. Сергей сам з'яўляецца, прынамсі ў мінулым, папулярызатарам, пераважна хіміі. Гэта ягоная прафесійная сфера інтарэсаў. 2012 год я занимался долгое время тем, что делал там ароматизаторы, пищевые добавки, и чувствовал, что в обществе в нашем существует какой-то глобальный целенаправленный негатив этой теме. Начал вести свой блог. І з 2012 году ён стварыў шмат карысных і дагэтуль актуальных унікальных матэрыялаў. Барацьба з разнастайнай хімафобіяй ад глютамату і цукразамяняльнікаў да пальмавага алею, абвяржэнне канцэпту ферамонаў у людзей, нават тэма ГМА, якая была тады вельмі гарачай. Але з часам ягонае бачанне вектару развіцця расійскай папулярызацыі стала моцна разыходзіцца з тым, што адбывалася ў гэтай тусоўцы. У нас есть крайне негативные примеры из современной российской популяризации, где люди занимаются не тем, что рассказывают о науке, рассказывают какой-то там популярные, нужные, полезные вещи, а занимаются тем, что просто пиарятся себя по кругу, ходят на одни и те же мероприятия, рассказывают одни и те же вещи совершенно одной и той же аудитории, порой причем с одними и тем же ошибками, и совершенно никак на то, что им сообщают об этих ошибках, не реагируют. Я все-таки склоняюсь к той мысли, что в слове научно-популярное ключевое слово должно быть научное. Можна меркаваць, што бясконцыя расійскія школы папулярызатараў, школы крытычнага мыслення для асабістага росту, да якіх, дарэчы, прычыніўся і Панчын. Да і наогул ухіл усёй гэтай сферы ў шоу-біз для інтэлектуалаў паўплываў на массовое пагаршэнне якасці. На этой волне пришло очень много людей, которые, в общем-то, сами толком ни в чем не разобрались, но популяризировать они стремились, а интернет, он тем более позволял все. И это все вылилось, конечно, к тому, что качество донесения информации, оно очень сильно страдало. Уласна, прыкладна з 2018 году Бялкоў пачаў публічна крытыкаваць цэхавых калегаў і ўсё больш абурацца нізкай якасці, бясконцым памылкам і калькаванню матэрыялаў адно ў аднаго. Просто повторение мифов, повторение каких-то старых историй, которые уже опровергнуты, повторение раз за разом просто укореняются в сознании. Але галоўны удар быў нават не ў гэтых памылках, бо памыляцца нармалёва – гэта частка нашай прыроды. Галоўнае расчараванне – калектыўныя рэакцыі папулярызатараў. Когда человек несет ерунду под видом просвещения, надо эти факты не заметать под ковер, как принято в нашей российской популяризаторской тусовочке, да, и у нас вообще институт критики, институт репутации, он как-то, в принципе, отсутствует. Вот я могу рассказать, например, не знаю, про того же Дубынина, да, вот, который, в общем-то, хороший профессор, хороший ученый, совершенно не заморачивается, не стесняется поддерживать совершенно антинаучное, скажем, прям явление, такое как молоко А2, вот, и он его участвует в антипрививочных форумах, где он его предлагает в качестве средства, которое мешает аутизму и так далее. У нас, если условный Дубынин скажет какую-то фигню, то все так скромненько промолчат, скажут, ну ладно, зато он популяризатор хороший. Простительно. Дубынін – ускрайні выпадак, але тэндэнцыя сапраўды такая. Усе свае крыць сваіх і гатовыя дараваць амаль што заўгодна. Нават апраўданне грумінгу і сексуалізаванага гвалту над дзецьмі. Так, я пра Казанцеву. Ферамоны і менструальная сінхранія не самыя вялікія яе памылкі. Карацей, нават самая абгрунтаваная крытыка праходзіла міма ўспрыняцця тусоўкі папулярызатараў. Чаго толькі варты Драбышэўскі, які параўнаў прафесара-забойцу са злодзеямі, якія крадуць валізкі. Але ж людзі яны добрыя!
Кадры, на которых главный подозреваемый, именитый историк, доцент Олег Соколов избавляется от тела жертвы. Он сбросил ее останки в реку Мойку. Когда вот товарищ Дробышевский издал свои последние 2 книги, на него посыпалось изрядный пласт критики, в том числе качественной. Показательная реакция обратной стороны, которая сказала, что что я так вижу, как бы это не критика, это все ерунда. Вядома ж, крытыка не дуже спадабалася тым, каго крытыкуюць. Неўзабаве Сяргея пачалі ледзь не травіць, выключылі з тусоўкі і назвалі галоўным гейтарам, зняцэніўшы ўсякае крытычнае слова, якое толькі можна было пачуць у бок вялікіх асветнікаў цёмнага люду. Вось на гэтым тле і з'явілася суполка, галоўная мэта якой якраз крытыка таго, што нельга крытыкаваць. Як процілегласць канцэпту ціхай крытыкі ў лічку, прынятаму ў тусовачцы, тон крытыкі аацыта стаў наўмысна жорсткім, гучным і дужа таксычным. Карацей, яны гэткія лякальныя The Boys са свету папулярызацыі. Так, жорсткія токсікі, у чымсьці нягнуткія, стомленыя гэтым жыццём і спробамі камунікаваць з аб'ектамі крытыкі. Але часцей за ўсё яны маюць рацыю і варта гэта прызнаваць. З цягам часу аацыт аброс сваім касцяком. Там з'явіліся іншыя адміны і можна сказаць, што суполка зажыла сваім жыццём. Сам Сяргей з сям'ёй пасля паўнавартаснага ўварвання пакінуў Расею і асеў у Вялікай Брытаніі. Ён жорстка і публічна крытыкаваў зэтнікаў, так званых прыхільнікаў вайны. Гэтая дэталь, як і дэталь пра сям'ю, будзе важная для далейшага кантэксту. А я працягну гісторыю. За гады свайго існавання аацыт эвалюцыі перацёр косткі неймавернай колькасці праблемных папулярызатараў. Дарэчы, жартоўная назва такіх асветнікаў пульверізатарамі, напэўна, прыжылася, бо ад усёй навукі ў іх застаўся толькі пшык. Сярод такіх пульверізатараў у аацыта знайшліся і улюбёнцы. Тыя, хто генераваў нейкую неймаверную колькасць сумнеўнага з навукова-асветніцкага гледзяшча кантэнта. А панчына да 2022 году хоць і згадвалі даволі часта, але хутчэй у эпізадычных ролях. Як чалавека, які паўсюль мусіць уставіць свае 3 грошы. Хоць, вядома, калі-нікалі ў яго былі факапы ці нейкія фундаментальныя неразуменні той ці іншай з'явы. Як з эфектам Данінга-Кругера. Але збольшага ён не быў галоўным героем, хутчэй тым, хто заўсёды побач з гэтымі галоўнымі героямі, гэткі сайдкік. Але Алесь праз сваю персанальную звышактыўнасць нават стаў лякальным мемам аацыта. Панчын як адказ на ўсякае пытанне. Напрыклад, каранавірус створаны. Панчын. Пандэмія гэта панчын. Ужо зрабілі сабе прышчэпку? Панчын. Вы зразумелі. А вось пасля паўнавартаснага ўварвання колькасць нагодаў для больш адчувальнай крытыкі Алеся вырасла ў разы. Ад паходаў да прапагандонаў з выкарыстаннем расійскага навамоўя, гэтыя спецаперацыі ды іншая трасца, нават калі яны былі ў жартоўным тоне. Зачем ты решил объявить специальную военную операцию? Наука должна быть вне политики. Да калабарацыю і шчыльнай інтэграцыі ў кола інфабізнесоўцаў, якія прычыніліся да піяру ідэяў махляраў-забойцаў. Гэта гісторыя з Міхаілам Батіным і Паола Макіярыні. Ды продажу татальна шарлатанскіх рэчаў, накшталт замарожвання галоў людзей для іх уваскрышэння ў будучыні. Гэта гісторыя з крыярусам, да якой таксама прычыніліся знаёмцы панчына. Сюды ж можна дадаць і публікацыі ў калядрапежніцкіх выданнях, что особливо иронично в выпадку Олеся. Всякие мошеннические журналы, которые собирают с людей деньги и публикуют любую ерунду. Существует целая индустрия, которая готова обеспечивать вам индексацию по доступной цене. І вядома, паколькі колькасць памылак і недакладнасцяў проста прапарцыйная колькасці кантэнту, пастаўленага на паток,
Пасля 2022 году Панчын стаў фігураваць у публікацыях ацыта даволі часта. Даже плесень умеет учиться. Точнее, один конкретный вид плесени – физарум. Электрический угорь так не считает. У него есть специальный электрический орган. Он может им глушить добычу как электрошоком. Они нашли мышь супергероя. Это реальное животное. И оно буквально называется землерой-герой. У нее очень странный позвоночник, похожий на чужого ксеноморфа. Позвонки сцеплены друг с другом и образуют сверхпрочный каркас. Окей, земляройкі гэта мышы, казуркі не жывёлы. Што далей? Можа, байбак стане бобрам? Почему человек обычно тянет на человека, а не на шимпанзе или на камень? Или на бобра-курову? Ну, альтэрнатыўная панчынская біялогія мяне ўжо не дужа здзіўляе. Какая разница, если вывод все равно правильный? Карацей, не дзіўна, што якасць гэтага кантэнту, як і сама дзейнасць Алеся, пачалі выклікаць усё больш пытанняў. Не ведаю, хто адказны за гэта. Ці то неўрасеткі, праз якія складаюць Панчыну сцэнары, ці то ягоная каманда, якая дрэнна гэтыя сцэнары рэдактуе і выкарыстоўвае недакладныя відэа і фотаматэрыялы. Ці то сам Алесь, які забыўся нават на школьную біялагічную праграму і цалкам інтэграваўся ў калектыў падаўжальнікаў жыцця інфабізнесоўцаў. Старение – это болезнь, это то, что не является нормальным. Старение нужно признать болезнью. Тым не менш, па іранічным тоне ацыта лёгка заўважыць, што добрая частка са згадак Панчына рабілася just for fun, толькі дзеля смеху. Напрыклад, згадка прозвішча Панчын у кантэксце аніме One Punch Man відавочна не мае мэты нейкай персанальнай абразы. Гэта ж сапраўды добра. Я вось прынамсі не крыўжуся на жарты пра Конан Барбара. Калі ласка. Калі-нікалі я і ўзапраўду барбар. Але ў розных людзей розны парог адчувальнасці, і гэта нармальна. Вось і для Алеся, які ў перыяд 2023 па 2024 пачаў рэгулярна з'яўляцца ў каментарах ацыта, такія частыя згадкі ягонай асобы ўспрымаліся, як можна меркаваць, з пэўным болем. Але ён чамусьці працягваў сачыць за гэтай суполкай, якая крытыкавала яго як публічную асобу. Так, а вожыкі елі кактусы. Напэўна, у нейкі момант гэтая бездань кпінаў і указанняў на памылкі ды сумнеўныя заявы Панчына набрала крытычную масу, і наш навуковы інквізітар не вытрымаў. Што ён зрабіў? Правильно. Распаліў святы агонь, то бок напісаў данос. І які? Алесь у сваім фейсбуку на прынамсі 30 000 чалавек зрабіў публічны зварот па-ангельску да брытанскіх працадаўцаў Сергея Бялкова. Панчын тэгнуў HR-аў і не пашкадаваў эфектных карпаратыўных клішэ. Калі скраціць, то ён вінаваціў Бялкова у сталкінгу ды харасменце, то бок сексуалізаваным, звычайна пераследзе і прыніжэнне жанчын-вучоных. Так, harass female academics. Што Панчын назваў харасментам? Вось такое выслоўе ў бок нейкай Анчы Баранавай, якая рэгулярна і сістэматычна робіць дрэнную папулярызацыю і распаўсюджвае хімафобныя міты. Чаму мы лічым, што яна непаслядоўная пустагаловая пярдзелка, якая стварае белы шум? Гэта токс, непавага? Безумоўна. Няма пытанняў. Але ці харасмент і пераслед? Зняцэньванне жанчын у навуцы? Можа, я чагосьці не ведаю пра Алеся, але каб пабачыць у гэтым гендерна-неўтральным выказванні сексізм і пераслед, трэба мець цікавы досвед у асабістым жыцці, ці проста быць тым, хто бесконечно врал, даже когда в этом не было особого смысла. Алесь пабег абараняць несумнеўныя навуковыя тэзы Анчы, з якімі была звязана таксычная публікацыя. Не, ён прыйшоў менавіта напісаць данос,
Harass female academics. Што робіць навуковы інквізітар, калі ў яго скончваюцца аргументы? Спальвае людзей на вогнішчы карпаратыўнай этыкі. Панчын выдатна ведаў, што ягоны данос са зваротам да карпаратыўных каштоўнасцяў кампаніі можа прывесці да дэпартацыі чалавека, бяспека якога ў такім выпадку будзе пад пагрозай. Бо Сяргей мае значна больш выразную антываенную пазіцыю за самога Панчына. Дэпартацыі яшчэ і з сям'ёй. Соцсеткі Бялкова не прэзентавалі кампанію, ён не іхні прадстаўнік у медыа. Таму такі жэст выглядае асабліва брыдка. Тым больш, што Панчын дакладна ведаў пра гэта, бо раней ён ужо намагаўся прад'явіць Бялкову маральную прэтэнзію з нагоды таго, што праца апошняга была звязана з вытворцамі тытунёвых вырабаў. Я не планирую никого стыдить, кроме химиков-фейвористов, снижающих порог вхождения в никотинную зависимость для детей и подростков, что, кстати, повреднее гомеопатии будет. У гэтым відэа, дарэчы, ён таксама прарэкламаваў генетычную фрэналогію. Але маральныя прэтэнзіі за рэкламу рознай лухты, ад якой людзі нават задавальнення не атрымаюць, Панчын чамусьці не прымае. Калі б на DTC генетычных тэстах пісалі, што яны навукова неабгрунтаваныя і зусім недакладныя, як гэта робяць на тытунёвых вырабах, напэўна, усім жылося б прасцей. Называется это моральное двуличие. Тое так, назіранне. Алесь не ўтрымаўся і нават у самім даносе зрабіў заўвагу працадаўцам. Маўляў, вы распаўсюджваеце шкодныя рэчывы. А пазней ён наўпрост назваў іх забойцамі. Але нават забойцы могуць быць вартыя ўвагі Панчына, калі яны могуць дапамагчы знішчыць ягонага асабістага ворага. Галоўнае упэўніць, што апошні займаецца harass female academics. Профит. Асаблівай пікантнасці такой рыторыкі Панчына надае той факт, што Алесь сам публічна і неаднаразова займаўся тым, што кпіў з так званай культурнай заходняй павестачкі, як гэта прынята казаць у пэўных расійскіх колах. Нават у адным з канфліктаў з прафеміністычнай і асветніцкай суполкай Equality, якую, дарэчы, Алесь тады назваў рэлігійнай сектай, ці штосьці падобнае, ён пачаў з відэа, дзе высмейваецца культура, у якой прынята казаць harass female academics. Your forgiveness, oh great number one, I'm not sexist, I'm not sexist. Пра іншыя падобныя выказванні Алеся я б распавёў, але, на жаль, без акаунтаў расійскіх соцсетак, дзе адбываліся гэтыя спрэчкі, я не змагу паказаць вам тыя матэрыялы. Таму можаце проста паверыць ці не, што гэта паслядоўная шматгадовая пазіцыя Алеся. Ці запытайцеся сярод ветэранаў згаданых раней Equality, якія змогуць распавесці вам багата ўсяго цікавага пра двайныя стандарты Панчына. Троллил правильную гендерную повесточку. Вот эта история мне очень нравится. Карацей, наш змагар, у тым ліку з заходняй павестачкай, аматар сексуалізаваных фатаграфій з жанчынамі ў прыніжаных ролях у сваіх соцсетках, так, ён меў для гэтага асобны публічны альбом ВК. Пераўтварыўся ў тыповага, такога, ведаеце, савецкага даносчыка, які выступае катэгарычна супраць harass female academics. Не соответствует повесточке. Слышали про двойные стандарты? Добра, можа я перабольшваю. Да і колькі гадоў мінула, можа Алесь, пажыўшы па-за Расеяй, стаў больш адчувальным да выразаў кшталту свісцячая пустагаловая пярдзелка, бо пярдзелка яна ж жаночага роду. Але адно але. Но есть нюанс. Калі ў каментарах пад даносам іранічна заўважаюць, як жахліва было б жыць у свеце, дзе нельга назваць іншага дурной свісцячай пярдзелкай. Ведаеце, што адказвае наш абаронца female academics? Ён спакойна пагаджаецца. Гэта першае пярэчанне, якое
Make sense. Мае сэнс. І самая смешная дэталь. Сама Анча нават не ведала пра існаванне аацыта эвалюцыі да моманту, як яе імя выкарыстаў Алесь для легітымізацыі свайго даноса. Яна наогул не ведала пра гэтую гісторыю. Ды і з Панчыным яна на той момант ніяк не кантактавала ўжо багата гадоў. Дарэчы, аацыт ёй спадабаўся. Яна нават падпісалася. Вось так белыя нагавіцы Алеся канчаткова сапсавала апошняя карычневая палоска з неразумення самой Анчы. У чым быў сэнс яе згадкі, акрамя як не ў выкарыстанні імя сяброўкі сям'і дзеля персанальнай асабістай вендетты у высокородной обгорце? Это была абсолютно бессмысленная грандиозная ложь, которая ему только навредила. Пытанне толькі ў тым, ці разумее сам Панчын, чым ён кіраваўся. Ну, ці ўзровень ягонай рацыяналізацыі і аўтаматычнай абароны псіхікі такі высокі, што ён шчыра лічыў, што быў лыцарам у белых нагавіцах. Але нават калі ён несвядома абраў такі хлуслівы і маніпулятыўны тон даносу, гэта ніяк не апраўдвае ягоны ўчынак, нават па-за межамі ягоных сапраўдных матываў. Вы толькі ўявіце, Алесь з камандай у 30 чалавек, медыярэсурсам, які выміраецца сотнямі тысяч праглядаў, і пакорлівай арміяй паслядоўнікаў, піша данос на свайго колішняга сябра, аднаго з адмінаў даволі лякальнай на той момант суполкі таксычных крытыкаў, якую чыталі тады не больш за 1500 чалавек. Суполкі, назіранні якой за дзейнасцю Алеся Алесь жа дакладна выкарыстоўваў для выпраўлення некаторых сваіх памылак. Данос, у якім наш герой не толькі маніпулятыўна схлусіў, але потым яшчэ і пачаў выпраўдоўвацца і намагацца давесці нейкімі дзіўнымі скрыншотамі не менш дзіўныя рэчы. Напрыклад, пра тое, што Бялкоў харас былую ўжо, напэўна, партнерку Панчына, толькі таму, што яна ягоная партнерка. Ну ці іншы тэйк. Панчына ў ацыце так сталкерат, што ажно 500 згадак ягонага прозвішча па пошуку ў цыполцы выдае. Ну, Алесь, напэўна, не ведае, што ягонае прозвішча гэта лякальны мем суполкі. Карацей, там было багата такога вельмі дзіўнага і не дужа адэкватнага. Зрэшты, гісторыя скончылася тым, што Панчын з высокародным апломбам такі выдаліў данос. Не ведаю чаму. Можа, праз асэнсаванне таго, што і на самога Алеся можна данесці куды след, ці то праз вяртанне нармальнай эмацыйнай рэгуляцыі, ці то праз тое, што нават некаторыя фанаты Алеся пачалі заўважаць, што ён неяк трусіцца, калі намагаецца абгрунтаваць харас розных фімейл нейкімі абсурднымі скрыншотамі. А можа, ён шчыра пашкадаваў, што зрабіў такую рэч? Але ж ягоны тон быў зусім не пра шкоду і не пра прабачэнне. Я просто не могу жить, не хвастаясь. Вось так, дзякуючы Алесю, мы атрымалі новы сацыяльны эфект, які можна даследаваць. Чарнавая назва «Парадокс Панчына». Чаго я хачу? Каб Бялкоў перастаў называць мяне мудаком. Што я для гэтага раблю? Раблю самую мудацкую рэч, якую толькі можна прыдумаць. Насамрэч, гэтая гісторыя яшчэ больш брыдкая, і я распавёў вам толькі пра кульмінацыйны момант. Там яшчэ быў першы акт, у якім, уласна, Панчын і згадаў, хоць і завуалявана, Бялкова ў відэа. Популяризаторов науки, заклятых врагов флейваристов-подсластителей из табачной индустрии. Потым спрабаваў нашкодзіць яму праз больш нейтральную згадку працадаўцаў. Ну і толькі калі гэта не мела нейкага плёну, ён аформіў той данос. Карацей, мой сціслы пераказ падзей, які, напэўна, Алесь назаве ангажаваным, гэта нават не ўвесь спектр дзіўнасцей, якія можна пабачыць ва ўсёй гэтай вельмі непрыемнай гісторыі.
Я не дуже уяўляю, што было ў галаве такой публічнай асобы, як Панчын, калі ён пісаў кляўзу на чалавека, з якім ён калісьці нават сябраваў. Данос, які мог бы патэнцыйна прывесці да звальнення, дэпартацыі і нават пазбаўлення свабоды. Скарга, перапоўненая крывадушам, хлуснёй і маніпуляцыямі. Напэўна, самы вялікі грэх Бялкова – гэта таксычнасць і выкарыстанне абсцэннай лексікі. Але ці дастаткова гэтага, каб намагацца зламаць жыццё чалавеку і ягонай сям'і? Яшчэ і такім брыдкім, крывадушным і проста хлуслівым метадам. У рэлігіі Панчына так. Я особенный, исключительный человек. Меня недостаточно уважают. Як публічная асоба, якая сутыкалася з гейтам і рэальнымі пагрозамі бяспецы на некалькі парадкаў больш за той гейт, які атрымліваў Алесь ад ААЦыта, я ніколі не змагу зразумець ягоны ўчынак. Уласна, гэта і стала маім фінальным асабістым расчараваннем. Так, менавіта расчараваннем. А Алесь чамусьці падумаў, што я пакрыўдзіўся на яго. На меня обиделся. Напэўна, акрамя расчаравання, ёсць і крышачку агрэсіі за тое, што гэты геній прычыніўся да распаўсюду ілжэнавуковых шчупальцаў у генетычнай астралогіі і на тэрыторыю Беларусі. Калі б паскудзіў, дык рабіў бы ўжо гэта ў доме сваіх маскоўскіх фундатараў. Ведаеце, не хацелася б скончыць на такой сумнай ноце. Таму вось вам думка пра папулярызацыю ад галоўнага гейтера папулярызатараў, на думку саміх расійскіх папулярызатараў. Я противником популяризации не являюсь, собственно, я считаю популяризацию нужной и полезной. Мечта, которая никогда не сбудется, чтобы люди, которые несут свет научного знания в массы, они задумывались о том, какого качества этот свет. Я б толькі дадаў свае 3 грошы. Мяркую, што чыстая, крышталізаваная папулярызацыя амаль бескарысная. Прынамсі, яна не дапаможа неяк палепшыць той жудасны стан свету, у які мы можам назіраць цяпер. Ды і зрабіць бездакорную папулярызацыю амаль немагчыма, бо спрашчэнне дзеля аўдыторыі так ці інакш скрадае дакладнасць. Менавіта таму я цяпер раблю стаўку на больш адукацыйны ды асветніцкі контент. Контент, які будзе унікальным, напрыклад, з гледзяшча развіцця беларускамоўнай адукацыі і навуковай тэрміналогіі. Ці контент, які можа даць нейкі штуршок для больш свядомага, гуманнага светапогляду чалавека праз оптыку, якую я прапаную. Дарэчы, калі вам адгукаецца тое, што я раблю, буду неймаверна ўдзячны за падтрымку маіх праектаў на Патрыёне ці праз спонсарства на Ютубе. Усё, што я раблю, існуе незалежна і выключна дзякуючы вам. Вядома, калі-нікалі даводзіцца выступаць і вось такім вось клоунам, як у гэтым відэа, калі замест чагосьці карыснага я проста распавядаю вам нейкую не дужа сістэмную інфармацыю і дзялюся сваімі думкамі. Карацей, баўлю ваш час. Чымсьці, што большасць успрыме як плёткі ці нейкую забаву. І гэта нармальна, людзям патрэбныя і забавы. Але мне вельмі сумна уяўляць свет, дзе ў сацыяльных сетках засталіся толькі яны, што з улікам таго, як працуюць алгарытмы, цалкам магчыма. Карацей, я мяркую, што голая, прабачце, дэфолтная папулярызацыя без рэфлексіі, без нейкага гуманістычнага меседжа, які часцяком мусіць закранаць і апанентаў папулярызатараў, без пашырэння нейкай новай перспектывы, без высноў і без мэты, гэта красворд у часопісе. Ну ці артыкул у Максым. І ведаеце, на нейкім узроўні гэта адчувае нават Панчын, але працягвае рабіць тое, што ён робіць. Как популяризатор науки мы пытались людям рассказывать про науку, про критическое мышление, про проверку фактов, и потом ты смотришь, насколько это все в глобальных масштабах ни на что не влияет, и вот это печалит. Ну і рэшта наконт асобы Алеся.
Нягледзячы на ўсе гэтыя факапы, абяленне сумнеўных праектаў і дзіўнаватыя персанальныя якасці, я ўсё яшчэ мяркую, што ён не доктар зло. Проста ягоны жыццёвы выбар, ягоныя рысы асобы, ягоная існасць так моцна адрозніваецца ад таго, што я мог бы зразумець, што я сутыкнуўся з надзвычайным расчараваннем. Шчыра спадзяюся, што гэта не надта расстроіць Алеся. Ведаеце, ўсё ж цяпер мая інфапрастора і ягоная перакрыжоўваюцца значна меней, чым гэта было раней. Ну, акрамя той згадкі генетычнай хіраманты, якая прымусіла мяне наогул запісаць усё гэта. Я на 100% упэўнены, што гэтыя відэа не здольныя нанесці панчыну хоць нейкую адчувальную рэпутацыйную шкоду, асабліва ва ўмовах адсутнасці інстытуту рэпутацыі. Людзі хутка забываюць. Ды і ўсё, што я тут пералічыў, на паверхні і з адкрытых крыніцаў. Ніякіх таямніцаў. Проста сістэматызаваў свой погляд. Вы, вядома, маеце права на іншыя. Таксама больш чым упэўнены, Алесь знойдзе 1001 спосаб рацыяналізацыі і новага перакручвання. Як ён намагаўся зрабіць гэта з уласным даносам ці з абяленнем сваіх рэкламадаўцаў. І на ягонай аўдыторыі гэта спрацуе на 100%. Недарэмна ж яны прайшлі фірмовыя курсы крытычнага мыслення. Але мне больш не цікава марнаваць на гэта свой час. Зусім. Хочацца рабіць штосьці больш карыснае за разбор маніпуляцыяў, крывадушша і гандлю сумленняў нейкага дзеяча расійскага Ютуба. Спадзяюся, і вы мяне зразумееце. Дзякуй за вашу увагу і неймаверная падзяка ўсім, хто робіць выхад гэтых відэа магчымым. Калі б не гэтыя людзі на Патрыёне і Ютубе, мы б з вамі не пабачыліся. Таксама спадзяюся, што хоць нехта зробіць для сябе высновы наконт асветніцтва і папулярызацыі па матывах усіх матэрыялаў, што я прысвяціў гэтаму салодкаму мядзведзіку. Спадзяюся, мы яшчэ пабачымся і за мной не пачнуць паляваць, не ведаю, пульверізатарская расійская інквізіцыя, каб спаліць на праведным вогнішчы за згадку Сергея Бялкова. Мяне мала чым цяпер можна здзівіць. Ну і заставайцеся крытычнымі, асабліва, калі вам намагаюцца гэтую крытычнасць прадаць і кажуць пра яе часцей, чым яно таго варта. Да пабачэння. Ён вінаваціў Бялкова у сталкінгу ды харасменце. Harass female academics? Ой. Ну, спадзяюся, гэта не запішуць на рахунак Harass Male Academics. О.